арэне. Паглядзім за цікавым супрацьстаяннем і адзначым, дарэчы, што нікога 2-0, але ж саступілі 2-3. Ну і Юні па першых турах Юні знаходзіцца на 9-м месцы ў табліцы, Батэ на 15-м. Гэты Александр Клемінаў Мінск і інспектор сустрэчы таксама славуты арбітр але ў мінулым Дмітрый Доля. І вось такая у нас сур'ёзная судзейская бригада. Зборная Беларусі гуляць. Усе добра ведаем пра зусім незразумелы са спартыўнага пункту погляду, які удар ад Платона Каласоўскага. Мацвей Коўрак на лаўцы Юні, але ж трэба зараз думаць пра абарону. Платон Каласоўскі аддае перадачу на партнёра. Тоўкач! Каціць мяч міма Мацвея Коўрука, заадно і міма ворот. Даў перадачу далей у край, дзе Радзькоў дзейнічае. Клянё. Ужо нібыта на пазіцыі дзясяткі гуляе Павел Клянё, і заходзіць мяч усё ж такі у вароты Батэ. Хто ж там забіў, хто ж там атрымлівае віншаванні? Вось такая вось распасоўка. Серыя памылак і Тимофей Статкевич, расійскі футболіст, забівае за Юні Ікслабс. 1-0 у нас на 45-й хвіліне. На партнёра, але там Падбярэзны дапрацоўвае, а Юні ў сваёй атацы. Храмцевич на дрыблінгу на Падбярэзнага скідае, і 2-0 на карысць Юні Ікслабс. Але ж зафіксаванае становішча па-за гульнёй. Ну і закон сёння гэта Амін Куркхелі, яго партнёры. Ролан Янцоп прабівае па варотах, прабівае міма. Закута. І да Сямёнова даходзіць, скидка на Храмцевича. Храмцевич на партнёрах, гэта Клянё. Удар па варотах, Клякін цягне. Вось атару Батэ. Но у нас тым часам да Панасевича мяч даходзіць, а Панасевич удар па варотах 1-1. Што ж гэта за братэрская магія? Алексей Панасевич, пра якога мы казалі. Чаго мы чакалі насамрэч, магчыма, яно здзейснілася. Ведаеце, кожны тур шукаюць заканамернасць. Не паскардзімся, калі яны, напрыклад, там 3-3, 4-4 ў нічыю згуляюць, па пункце набяруць і пойдуць адпачываць і рыхтавацца да наступных тураў. І пенальці у нас у вароты Батэ-2. Вось яно чаканне вялікай колькасці галоў у руку. І хто у нас пераможа? Маладосць і вопыт. Янцоп прабівае, трапляе ў стойку ворот. І Клякін ідзе сваю. Арол Янцоп адгуляўся на Храмцевича, хаця там і ціснулі на яго. Скидка на Радзькова. Радзькоў адзін, і можна прабіваць, але прабіваць трэба ў іншы вугал. Падбор за Юні. Сакута на Нарчука. Нарчук, падача, удар. І як жа зараз